Па-расейску внешні, а па-беларуску 4 словы для розных сітуацыяў. Вонкавы, знадворны, навакольны, замежны. І плюс слова выгляд, а не знешнасць. Усё, што месціцца, знаходзіцца звонку, знадворку, за межамі нечага, называем вонкавым альбо знадворным. Напрыклад, вонкавая паверхня, знадворныя дзверы. Выгляд некага альбо нечага таксама можа быць вонкавы або знадворны. У сваю чаргу, прастора вакол нас навакольная, таму гаворым навакольны свет, навакольнае асяроддзе. У значэнні таго, што мае дачыненне да стасункаў з замежжам, ужываем прыметнік замежны. Замежны гандаль, замежная палітыка. А называючы нешта звязанае з замежным гандлем, палітыкаю, скарыстоўваем заканамерныя беларускія формы. Замежна-гандлёвы, замежна-палітычны. А яшчэ больш падобных цікавінак, правілаў, парадаў, лаянкі ды антытрасянкі вы знойдзеце ў маёй базе беларускай мовы па спасылцы ў апісанні гэтага відэа. Не марнуйце свой час і гаварыце па-беларуску.